Моладзь за бяспеку. Традыцыйная акцыя МНС стартавала ў Беларусі. У яе рамках ратаўнікі разам са сваімі юнымі памочнікамі арганізуюць марафон «112 добрых спраў» і «101 добро». Акажуць дапамогу адзінокім ветэранам, пенсіянерам і людзям з інваліднасцю. Прыбяруць участкі, збяруць ураджай, нарыхтуюць дровы, установяць аўтаномныя пажарныя апавяшчальнікі. Акрамя таго, падчас акцыі акцэнт плануюць зрабіць і на рабоце з моладдзю. В рамках информационно-пропагандистской акции «Молодежь за безопасность» мероприятия пройдут в учреждениях образования, где работники МЧС расскажут о деятельности молодежной общественной организации спасателей пожарных. Целью акции остается привлечение молодежи в ряды общественной организации спасателей пожарных и формирование культуры безопасности жизнедеятельности у подрастающего поколения. И, конечно же, это воспитание у молодежи чувства уважения к лицам пожилого возраста и оказание им посильной помощи. Акцыя МНС «Моладзь за бяспеку» працягнецца да 17 кастрычніка. Яе фіналам стане восеньскі баль юных ратаўнікоў.